Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы наше абмеркаванне з маёй госцей, экс-кіраўніцай выбарчай камісіі па выбарах у Координацыйную раду, грамадскай актывісткай, журналісцкай расследавальніцай Аленай Прыходзькай. Прывітанне, Алена. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, гледачы. Такая задуменная, відаць, яшчэ фактычна толькі з самалёта, бо буквально вось толькі з Францыі, з Парыжу. А што рабіла ў Парыжы? У Парыжы 1 ліпеня у парламенце Францыі адбылася прэзентацыя групы міжнародных назіральнікаў пад кіраўніцтвам Фрэдэрыка Пеці. Беларусы, ось Алена Прыходзька і Павел Лібер прысутнічалі на гэтай прэзентацыі, на гэтым пасяджэнні, на гэтай сустрэчы у французскім парламенце. З якой нагоды? Вот як так сталася? Чым цікавы беларусы і выбары ўвогуле французскім парламентарам? Ну, глядзі, па-першае, гэта была прэзентацыя рэпорта гэтай непасрэдна групы міжнародных назіральнікаў пад кіраўніцтвам спадара Фрэдэрыка Пеці. Яны зрабілі, як і мінулым разам, вельмі такое змястоўнае, грунтоўнае даследаванне і рэпорт па ўсіх, што называецца, стандартах. Нават вось гэтым разам яны трошки зрабілі яшчэ больш, чым мінулым. Не проста сам рэпорт, а яшчэ і прэзентавалі яго для сваіх калегаў. Па-першае, для парламенцкай групы за дэмакратычную Беларусь, якую узначальвае спадар Пеці. Ну і для ўсіх ахвочых, я так разумею, дэпутатаў парламента, якія там выказалі згоду прысутнічаць на гэтай прэзентацыі. То бок гэта была такая афіцыйная прэзентацыя вось гэтага ўжо рэпорта каманды назіральнікаў. Ну а мы з Паўлам там былі у якасці удзельнікаў непасрэдна гэтага працэса выбараў. Я як былая старшыня, ну а Павел як чалавек, які тэхнічна забяспечваў гэты працэс. Але, Алена, наколькі ўсё ж такі вось как бы дзіўная сітуацыя ці не, што французам, французскім парламентарам, французскім палітыкам ёсць нейкая справа да таго, як там праходзяць тыя ж самыя выбары ў Координацыйную раду Беларусі? Слухай, добрае пытанне ты закрануў. Яна, знаеш, чым для мяне дзіўная? Тым, што толькі французскім парламентарыям гэта цікава. Вось я б так акцэнтавала гэтае пытанне. І чаму? Ну, па-першае, што, слухай, вось гэты такі славуты чалавечы фактар, ён ўсё ж такі грае велічэзную ролю ва ўсім. І ў палітычных працэсах таксама. То бок, вось гэтыя стасункі, якія ўсталёўваюцца, па-першае, паміж палітыкамі, так, ініцыятывамі, там, актарамі, як заўгодна. І, па-другое, заўжды ёсць чалавек, якому не ўсё роўна. Вось Фрэдэрык Пеці гэта непасрэдна той чалавек, вось якому не ўсё роўна на Беларусь. Хаця, як мы ведаем, вось такія парламенцкія групы за дэмакратычную Беларусь шмат дзе існуюць. Яны ёсць і ў Нямецчыне, там яны шмат дзе ёсць. Так, мне падаецца, Анатоль Лебедзькі кіруе гэты напрамак як прадстаўнік офіса Светланы Ціханаўскай. Французская група, яна адна з шэрагу такіх групаў. Але вось менавіта Фрэдэрык Пеці, я думаю, што гэта, па-першае, ягоныя нейкія такія чалавечыя якасці як палітыка, так? Хтосьці можа вось робіць столькі, а ён вось трошки больш. Гэта моя такая, скажем, непрафесійная ацэнка, тое, што я назіраю звонку, да? Так, але я бачу, наколькі яны, я маю на ўвазе яго каманда назіральнікаў, наколькі яны сур'ёзна і грунтоўна ставіліся і як назіральнікі, і да вынікаў гэтай працы. Ну, то бок гэта не было такое на адчапіся. І гэтая прэзентацыя і вынікі, вось гэтыя, слухання, гэта не назавеш, але, скажем, такая так, слухання, у прынцыпе, цэлую гадзіну людзі гэта слухалі, задавалі пытанні, і яна стала вынікам менавіта гэтай працы. Таму я хочу яшчэ раз шчыра падзякаваць, па-першае, асабіста спадару Фрэдэрыку Пеці, што яму не ўсё роўна на беларусаў, на беларускую справу, і што ён робіць больш, чым іншыя. Ну, гэта вось моя такая адзнака. Калі ўзяць сам даклад вось групы Фрэдэрыка Пеці, тое, што ён прамаўляў, што іх паводле вось гэтага даклада пачута, што іх асабліва
ну уразіла у гэтым выбарчым працэсе? Ну, не толькі ў самім арганізацыі, там правядзенні, але ўсё, што адбывалася вакол. Я маю на ўвазе і спробы перашкодзіць выбарам, і там досатакі, ну і ўсё. Ну, то есть працэс ён жа ж ўсё ўключаўся. Што іх найбольш уразіла? Я думаю, што тут хутчэй за ўсё іх больш уразіла тое, што гэты працэс, не гледзячы на ўсе перашкоды, на ўсе цяжкасці і на тое, што ўсё ж такі за гэтыя 5 гадоў нашай такой барацьбы на месцы, што называецца так, усё менш і менш і ахвочых, і рэсурсаў, і ўсяго. Таму іх уразіла тое, што выбары адбыліся ўсё роўна, што і каардынацыйная рада працягвае сваю справу, і інстытуцыі, якія сфармаваліся за гэты час дэмакратычныя, яны працуюць, і людзі, якія ў гэтых інстытуцыях ёсць, таксама яшчэ працягваюць гэту працу. Я думаю, што гэта такі важны поінт, гэта тое, за што дзякавалі. Потым пасля гэтай прэзентацыі да нас падыходзілі людзі, і сам прэзідэнт, які праводзіў гэтую прэзентацыю, ну, не прэзідэнт краіны, канешне, так, спадар Фукс. А то я уже думаю, там уже Эммануэль падышоў. Там была прэм'ер-міністрка, заходзіла на гэтае пасяджэнне. Ну, то бок, самі дэлегаты, яны падыходзілі і дзякавалі менавіта за тое, што за наш brave і courage. Вот, так, калі сказаць, ну, то есть за тое, што мы ўсё ж такі робім. І тут, што называецца, двухбаковая была падзяка, таму што я іх таксама за гэта ж дзякавала, што дзякую за тое, што вы падтрымліваеце, таму што, у прынцыпе, можа быць і інакш. Як ты заўважыў трапна, вось чамусьці французы гэта робяць. Дзякую ім, што яны робяць. Хацелася, каб рабілі і іншыя. Алена, пакуль што можа быць такое пытанне, мы працягнем гэтую тэму, але просто ўзнікае думка. Вот шмат мы чуем про тое, што вот сярод беларусаў там, ой, да каму там трэба гэта каардынацыйная рада, да яна там нам не цікавая, што яны там сядзяць, там нейкія там рэшткі грантаў дапіліваюць, там, ну і карацей кажучы, там усяго такого. То бок такі пасыл, што нічога яны не робяць, нікому яны не патрэбны, нікому яны не цікавыя от з беларускай супольнасці. А тут французы, дэпутаты парламенту сядзяць, гадзіну слухаюць пра тое, што там адбываецца з каардынацыйнай радай беларускай, якая самім беларусам нібыта не цікавая ад слова зусім. То як это разумець? Просто ты у нерв потрапіў. Слухай, ну так і ёсць, на жаль, такое стаўленне беларусаў. Я разумею, чаму гэта адбываецца. Я думаю, усе гэта разумеюць, шмат расчараванасці, там шмат крыўдаў, там узаемных нейкіх дакораў. Ну, то бок, вось гэты увогуле такі агульны канфліктны фон, ён занадта высокі, але ён не карысны. Ну, то бок, канструктыва ў гэтым не мае ніякага. Гэта толькі больш прыводзіць да таго, што ўсё скатваецца ў нейкую такую дэградацыю. І калі ўзнікае нейкае пытанне, а чаму там так, а чаму гэта нікому не патрэбна? Ну, так таму што гэта, па-першае, не патрэбна беларусам. Ну, я думаю, што тут так. Калі каардынацыйная рада такая дрэнная, калі там гэтыя прадстаўнікі там ні на што не годныя, ну дзе гэты годныя людзі? Тады скажы мне, дзе яны, дзе гэтыя крытыкі, гэтыя актыўныя, гэтыя здольныя, рэсурсныя, якія заўгодна, таленавітыя. Я сёння размаўляла з адным сваім сябрам, якога вельмі люблю і паважаю, і ён таксама мне ў панамку накідваў вось менавіта з гэтай пазіцыі, што вось вы там, ну там які такі увахожыя ў структуры, там у нейкія там палітычныя колы, ну вось прынамсі мяне ён таксама далучыў да гэтай групы, таму што вось мяне там запрасілі ў гэты французскі парламент, так, а вось ёсць мы, якія як бы не да справаў, так, таксама разумныя, таксама талантлівыя, таксама здольныя, але у нас няма там шансу нейкім чынам рэалізавацца, нас не слухаюць, нас не бачаць. Ну гэта вось такая велічэзная прэтэнзія
да палітычных актараў, якія яшчэ засталіся пры справе ад людзей. Вось мне ён сёння дакладна працытаваў і сказаў: слухай, як Ленін казаў, што вы адарваліся ад народу. Ну, вось такое меркаванне. Я згодна з ім. Што з гэтым рабіць, гэта ўжо, канешне. Але нешта рабіць трэба. Таму што, можа, там праз некалькі часу, вельмі кароткага, можа, і не тое, што не французам, а ўвогуле ўжо нікому нічога не будзе патрэбна. Будзе нейкае такое, ведаеш, проста настолькі вузкая суполка людзей, якія чымсьці такім міфалагічным займаюцца, а ўсім іншым ужо проста яны нават і не памятаюць, хто гэта. Ну так, с аднаго боку, безумоўна, тут я згодны, і можна, ну как бы так, таксама досыць крытычна ставіцца да тых людзей, якія там кажуць: а вот вы нам не зрабілі тое, там не перамаглі нам рэжым, пакуль мы тут сядзім, чакаем, а вы нам гэта, а мы нам то, как бы, ну хочется сказать, а вы что? С другого боку, как бы, безумоўна, как бы, что простыя людзі вот без такого нейкай медійнай вядомасці, нейкай такой іншага бэкграунда могуць зрабіць. З іншага боку, вот яны кажуць: вы адарваліся ад народа, вы для нас нічого не, ну, там, не можете зрабіць. Альбо вы нам не даеце, мы можем, але вы нас там... Ну, гэта іншае. Але я пра што? Вот кажуць, у нас вот ёсць такія праблемы, такія патрэбы у шараговых беларусаў в эміграцыі, а вы нам не дапамагаеце са сваім там магчымасцямі, там доступам, медыйнасцю, не дапамагаеце і не можете іх вырашаць, таму што, можа быць, яны вам не цікавы. А ситуация-то ў тым, што мы-то как бы на чужой тэрыторыі, і, можа быць, нам как бы і спачуваюць, але кожная краіна дзейнічае сыходзячы з сваіх нацыянальных інтарэсаў. І колькі ты не пырся там, как бы, а давайте зробім падарожны дакумент, не год, каб дзейнічаў, а 3, а там сядзяць і думаюць: ну, можа, і не дрэнна, а што мы тут будзем асобу тут там парыцца. І колькі не біся, не можаш зрабіць, а па выніку атрымліваецца: вы нам не можете дапамагчы і вырашыць нашае пытанне, для чаго вы патрэбныя. Так атрымліваецца. Ну, у тым ліку і так, Зміцер. І ведаеш, уся гэтая такая праца, нават прадстаўнічая, нават такая, як там кажуць, яны там імітуюць дзейнасць, яны там дзесьці кудысьці ездзяць. Гэта вельмі рэсурсазатратная праца. І не толькі ў матэрыяльным сэнсе, але і ў маральным, і ў фізічным. І лягчэй, канешне, нейкія там прэтэнзіі прад'яўляць, нейкія там завышаныя крытэры ставіць: я б хочу, каб вы там былі такія-то, я хочу, каб вы рабілі то. Але насамрэч рабіць гэта ўсё, ну, вельмі складаная справа, асабліва калі яшчэ адной нагой ты такі палітык, там, альбо актывіст, альбо прадстаўнік чагосьці, а іншай нагой ты просто звычайны чалавек, які таксама, як і ўсе іншыя ў эміграцыі, просто выжываеш. Ну, працуеш там на некалькі працах, магчыма, нават калі на адной, але ўсе іншыя там пытанні з цябе у прынцыпе побытавыя не здымаюцца, ні твае асабістыя, ні тваёй сям'і. Вернемся до французскага парламенту і да гэтай прэзентацыі. Вожык Патрыёт пытаецца: а ці быў на прэзентацыі нейкі аналіз апошніх выбараў у параўнанні з папярэднімі? Быў агульны. Ён не быў дакладны, але агульны быў, і параўноўвалі, і непасрэдна аўтар гэтага дакладу Жэром Рытэ, ён таксама параўноўваў. І гэтае параўнанне, яно ёсць і ў дакладзе. На прэзентацыі сказалі, што PDF-версія гэтага даклада будзе разасланая ўсім актарам, ну, то бок і ў каардынацыйную раду, і ў офіс Светланы Ціханаўскай. Я думаю, што яна патрапіць да журналістаў. І гэта публічны даклад, нічога там сакрэтных ніякіх частак у ім няма. Таму, я думаю, кожны ахвочы зможа з ім азнаёміцца. Я думаю, што неўзабаве, хуткім часам ён будзе апублікаваны. Так, канешне, яны параўноўвалі. Тым больш, што аўтар гэтага дакладу, ён быў назіральнікам і ў першую кампанію, і ў другую. І ён на ўласным досведзе бачыў і ведае, як гэта ўсё адбывалася. Калі, я так разумею, ўсё ж таки, от шкада, нема тут у нас Паўла з намі, але
тут не один раз, і ты, дарэчы, таксама добра ў курсе, вот ты атакі, узровень DOS-атакі, ўсяго астатняга, якія адбываліся падчас апошніх выбараў. Вы калі расказвалі, нават тых людзей, якія как бы не асабліва разбіраюцца ад лічбаў, ад аб'ёмаў, как бы вочы вот такія станавіліся. Калі гэта слухалі пра гэта вот французскія парламентары, якая была рэакцыя? Ну, я не ведаю рэакцыю, таму што яны эмацыйныя асабліва не праяўляліся ў гэтыя моманты, але задавалі пытанні, і я ім, калі яны мяне запытвалі адносна таго, і адносна рэакцыі рэжыму, і адносна так у тым ліку стаўлення нас там і ўсяго, то я ім казала, што менавіта вось гэтыя атакі для мяне паказчык таго, што рэжым быў вельмі зацікаўлены ў гэтай кампаніі, вельмі зацікаўлены і падрыхтаваны, і рэсурсна, і стратэгічна, і як заўгодна. І гэта такі, ну, для мяне самая галоўная выснова гэтых выбараў. Гэта я ім таксама агучвала, што ну, калі б гэта было нешта неважнае, калі б гэта было нешта, ну, такое, што ўжо там, скажем, мёртвае, так, як кажуць. Я не думаю, што яны бы просто так выдаткоўвалі такую колькасць грошаў і высілкаў на тое, каб змагацца з паветрам. Значыць, важнае, значыць, можа, мы чагосьці не даглядаем і недаацэньваем. Вось, дарэчы, можа быць, час прайшоў, такая пераацэнка адбылася. Мы падчас нашага апошняга візіта, дзе вось была і ты, Павел Лібер, я таксама задаваў пытанне, якое выказывалі, такая прэтэнзія, якая выказывалася ў бок, ну, найперш, можа быць, Лібера, такое, таму што ён займаўся распрацоўкай і платформы, і ўсяго астатняга для галасавання і там забеспячэннем бяспекі ад усіх гэтых DOS-атак. І яму казалі, што, маўляў, вот рэжым-то рыхтаваўся да новых выбараў, разумеў, як і што там нейкае удасканальваў свае магчымасці супрацьдзеяння. А вы, маўляў, узялі старое, там, можа быць, трошку нешта там паднавілі, упрыгожылі, і типа добра і так сойдзе. Ці сапраўды яно так было? Наколькі была, ну, как бы, аналіз і гатоўнасць да таго, што пагроза сапраўды будзе вялікая? Ну, не зусім так. Наколькі мне вядома, і гэта мы абмяркоўвалі, і перад выбарамі з Павлам і з ягонай камандай акурат яны рыхтаваліся. Яны рабілі высновы з мінулых выбараў, і па гэтай прычыне яны там, напрыклад, аднаго з правайдараў змянялі менавіта таму, што перадбачалі, што мінулага правайдара добра вывучылі і, магчыма, будуць процідзейнічаць ужо больш якасна, калі мінулым разам гэта проста былі там, нагадаю, Артур зрабіў падробку і там намагаўся гэтую падробку, ну, як бы праз яе прагаласаваць, і не атрымалася ў яго, то вось праз гэты чыннік змянялі правайдара. Павел Лібер рыхтаваўся, але памер гэтых атак, ён просто, ну, каласальна. Ну, як можна было падрыхтавацца да таго, што на цябе там 24 ярды якасных бутаў просто абваліцца. Ну, як да такого можна было? Ну, ўсё ж такі ў здаровым глуздзе ніхто перадбачыць такога, так, ну, рыхтаваліся там, ну, там, ну, окей, там 50-100 мільёнаў. Ну, нават пра мільярд ніхто не ведаў і не думаў. Ну, вось. Але ўсё роўна платформа спрацавала, нават калі сыходзіць з гэтага наратыва, што там слаба падрыхтаваліся, недаацэнілі, так, магчымасці праціўніка, то ўсё ж такі платформа спрацавала. І ўсё ж такі гэта адбылося непасрэдна вось пад такой вось неспыннай атакай. Ну, то бок, тут нельга сказаць, што нешта ўпала ў тэхнічным сэнсе там абы што. Але адбылося, і потым французскія парламентары чуюць, у выніку на выбарах прагаласавала 200 там з невялікім чалавек.
і такое вот, і якая была рэакцыя? Слухай, вось акурат рэакцыі на лічбу колькасці прагаласаваўшых увогуле не было ніякай такой спецыфічнай рэакцыі альбо спецыфічнага фокуса на тое, што так, канешне, у рэпорце адзначана, што мінулым разам было там амаль 7 тысяч, зараз 2 тысячи, а таксама тлумачацца ўсе чыннікі. І вельмі, я шчыра скажу, што вельмі шчыра там усё апісана, прафесійна і шчыра, то есть чаму гэта адбываецца і як. І я думаю простое, што у прынцыпе прынамсі тыя палітыкі, якія там прысутнічалі на гэтай сустрэчы, яны досыць добра валодаюць увогуле у прынцыпе беларускім пытаннем. То бок гэта не былі людзі, якія там, а што там Беларусь такое, што гэта як. Таму я думаю, такога шока ці там нейкага негатыва, ну што такое 2000, не. Акурат, ну окей. Мы акцэптуем даннасць на данный момент такая. Можа, таму, што яны рэалістычна ацэньваюць, можа, таму, што ў іх не было нейкіх чаканняў там у адрозненні ад нас. Так? Ну, то бок яны па сутнасці засведчылі працэс. Вось ён такі. Ну, окей, добра. Дарэчы, працэс. А калі глядзець на будучыню гэтага працэса, вот тут нам пишут у комментарии: дальнейшая жизнь оппозиции просто выглядит. Будет маргинализация. Следующие выборы, придет 300 человек. Вот працэс у твоим бачанні як выглядае? Я не могу зараз, слухайте, рабіць нейкіх прагнозаў, але калі падрыхтоўка да наступных выбараў з боку каардынацыйнай рады будзе такая, як яна была гэтым разам, то я могу сказаць, што можа і 300 чалавек прыйдзе прагаласаваць, але я яшчэ не ўпэўнена, што яны збяруць камісію, што яны знойдуць правайдара. Разумееш, я бы ось нават так ставіла пытанне, уже не ад таго, колькі прыйдзе і прагаласуе. То бок, умоўна кажучы, калі трэці раз прыходзяць да Алены Прыходзька і кажуць, што ну, пойдзеш у камісію, на што Алена скажа: ведаеце што? Я табе скажу, мы учора вось калі развітваліся з Пашай Ліберам у Парыжы, то мы з ім так дамовіліся, што ён сказаў, што ну так, адзін аднаму сказалі, што калі там ты мне напішаш, ці я тебе напишу там агул на наступныя выбары, улічвае той, што хутчэй за ўсё гэта просто ўзламаны аккаунт, табе не я табе пішу. Піша тур. На гэтай пазітыўнай ноце мы з ім развіталіся. Ну, гэта як бы жарт, але гэта ўжо не жарт. Ні з майго боку, ні з яго боку, таму што падрыхтоўка была вельмі дрэнная. Я гэта адзначала, і гэта адзначана ў рэпорце таксама, як бы наше меркаванне і наше расчараванне як камісіі, так, як людзей, якія былі ў гэтым працэсе. І я гэта казала пасля выбараў, і зараз кажу, што калі гэты склад каардынацыйнай рады не будзе ўжо зараз займацца падрыхтоўкай выбараў, а гэта ўключае не толькі просто там напісаць нейкія там юрыдычныя там рамкі, альбо там 10 грошы там пачаць загадзя шукаць, хаця і гэта ўсё патрэбна. А па-першае, калі яны не пачнуць рыхтавацца, працаваць са сваімі выбаршчыкамі, працаваць з увогуле інфармацыйнай усёй кампаніяй і ўсёй атмасферы, якая тычыцца каардынацыйнай рады, ужо тут і цяпер. І я памятаю вельмі добрае пытанне, якое Фрэдэрык Пеці нам задаваў яшчэ пад час выбарчай кампаніі. І яно мне просто так вельмі запала гэтае пытанне. Ён так абсалютна шчыра, як прафесійны палітык, спытаў: а ці засталіся у вас там з мінулай кампаніі у выбарчых суб'ектаў, прынамсі у тых, хто зараз удзельнічае, у актараў палітычных, вось гэтыя спісы сваіх выбаршчыкаў, кантакта з імі, ну, каб можна было там да іх апеляваць, кантактаваць, там, я не ведаю, рэкламаваць, там, так. Ці ёсць вось гэтая база? Таму што ў нармальных варунках у кожнага палітыка ёсць вось гэтая свая нейкая база выбаршчыкаў, прыхільнікаў, так, актыўнай нейкай часткі пасіянарнай сваіх людзей. І мы ў шоку былі.
Якая база, якія людзі, як? Таму што мы ўвогуле нават ніхто не думаў праз гэта, па-першае, а праз тое, што гэта, ну, пытанне бяспекі, збор асабістых даных, там і ўсё такое, разумееш? Але калі пра гэта падумаць зараз, ужо зараз, і пачаць гэтую умоўную базу збіраць, таму што, ну, не ўсім небяспечна, так? Ну, ёсць некаторыя людзі, якія там могуць мінімізаваць гэтыя даныя. Кстати, у Петра Маркелова была вельмі добрая ідэя менавіта у рамках падрыхтоўкі наступных выбараў і ўвогуле як бы гэтага выбарчага працэса, яго захавання, яго паляпшэння. Пачынаць ужо зараз нейкім чынам апрацоўваць і валідызіраваць дадзеныя людзей, якія, напрыклад, без дакументаў, якія не змогуць у наступным разам прагаласаваць, таму што ў іх там пашпарта няма, там ці пашпарта Новай Беларусі няма, так? Але у нас ёсць час, каб гэтых людзей легалізаваць, выдаць ім. Вось зразумець, што гэта Алена Прыходзька, у яе няма пашпарту, але яна паўнагадовая і грамадзянка Беларусі. Гэта па сутнасці ўсё, што трэба нам валідызаваць, да? Штычна грамадзянін Беларусі выдаць гэтай Алене Прыходзькі. Асабіста вось гэты нумар, хэштег, так, за якім праз год, праз два яна зможа прагаласаваць. Гэтым можна займацца ўжо зараз. І гэтая Алена Прыходзька, яна ўжо будзе у гэтай, ну, у гэтых варунках, разумееш, у нейкім чынам яна будзе уцягнута ў гэты працэс. Неважна, хто там яе запросіць, там, ці той, ці іншы палітык, неважна, чыёй прыхільніцай яна з'яўляецца, але яна будзе ў гэтым працэсе. І гэта таксама адзін з поінтаў менавіта вось такого дыялогу, з якога мы з тобой пачалі. Калі, а што мы можам? А навошта мы патрэбны? Тут мы сидзім, праз 2 гады пра нас успомнілі, што узгадалі, што там трэба прагаласаваць, там, і пачынаем там Света, Маша, сяброўка моя, калі ласка, там націсні кнопачку за мяне. Ну, гэта ж можна рабіць зараз. І гэта павінны рабіць вось гэтыя людзі, якія зацікаўлены ў тым, каб выбары былі. Ну, вось гэтым займаюцца, і гэта прэтэнзіі можна выстаўляць, калі гэта палітычны працэс, выбары, і калі гэта палітычныя партыі, ці там палітычныя сілы. А што мы маем? Мы маем спісы, якія фармуюцца, ну, вельмі часта ў апошні момант. Ну, слухай, таму што калі яны фармуюцца ў апошні момант на каленках з выпадковых людзей, з улікам гендерных квот, у тым ліку, з улікам чаго заўгодна, разумееш, але калі яны фармуюцца абы як, ну тады мы і маем абы што. І тады будзе менавіта вось як там той чалавек напісаў 300 чалавек. Але гэта ўжо не пытанне да выбарцаў, а пытанне для тых, хто ўсё ж такі гуляе ў гэтую палітыку, нейкім чынам бачыць сябе ў ёй. Бок, умоўна кажучы, калі вот ты, ну как бы, вот сёння ты лідар спіса, то бок у цябе ёсць нейкія амбіцыі, то бок ты можаш, ну как бы фармаваць сваю там, ну не там не партыю, хай сабе там у эміграцыі, да, суполку, там групу і там ініцыятыву прыхільнікаў сваіх, і вот сярод іх весці такую, ну фактычна умоўна палітычную працу, каб займацца такімі палітычнымі працэсамі і фармаваць гэтыя спісы. Гэтыя групы існуюць, і ёсць у гэтых групаў прыхільнікі, ёсць людзі, якія паміж сабой стасуюцца. Па сутнасці гэта ўсё ёсць. Гэта тое, што гэта атамізавана адно, тое, што гэтыя людзі, якія, калі мы кажам пра нешта жывое, так, нейкія жывыя ініцыятывы, не хочуць браць удзел у каардынацыйнай радзе, альбо яны не бачаць сэнсу гэтым, альбо яны не бачаць сілу, каб змагацца за нейкае там месца под сонцам, так, умоўным, таму што ёсць там большасць сфармаваная. Ну, то бок, гэта звычайная палітычная барацьба. Але ведаеш, што гэта ж не толькі ў каардынацыйнай радзе. Я табе скажу, менавіта учора у французскім парламенце я навідавок бачыла тое ж самае ў французскім парламенце. Калі мы там сядзелі перад намі, там былі слуханні па іншым пытанні, там, што тычыцца палітычнай справы французаў, ну, менавіта французскага нейкага пытання там тычна аднаго озера. Вось яны там з
спрачаюцца такі вельмі цікавы момант, але не пра гэта. І вось падыходзіць жанчына і яна размаўляе з адным з сябраў гэтай групы назіральнікаў, і яны аб чымсьці пагаварылі, і яна такая оп, развярнулася і пайшла. І ён перакладае, аб чым шла гаворка. Вось яна прыйшла, яна таксама дэпутатка французскага парламента, яна прыйшла на слуханне на 11 часоў, але яна не ведала, па якім на пытанні і хто гэтыя слуханні сазваў, што называецца. І вось калі яна пачула, што гэта сазваў Фрэдэрык Пяці, яна сказала: я не хочу прысутнічаць ні ў чым, што робіць ён. Развярнулася і пайшла. Вось такі ж прыклад, я жив на адным полі. Менавіта, гэта ёсць паўсюль. Гэта ёсць палітыка, палітычная барацьба, палітычныя апаненты, згодныя, незгодныя, падабаюцца, не падабаюцца. Ва ўсіх парламентах, ва ўсіх варунках гэта існуе. Але чамусьці, калі гэта адбываецца ў каардынацыйнай радзе, у нас гэта выклікае нейкія такія: там хтосьці там большасць сфармаваў, там кагосьці слова не даюць. Так працуе палітыка, выбачайце, гэта так працуе. Там няма такога, чтобы усе калі ўсе згодныя і ўсе аднолькава і ўсім усё добра, то гэта называецца як ВНС. Там усе прыгожыя прыехалі, пакімарылі пару гадзінак і раз'ехаліся. Вот так вот. А то потом прыходзяць і расказваюць: вот яны там стварылі большасці, нам меншасці не даюць магчымасці кіраваць працэсам. Дык так яно і працуе, хто ўзяў больш. Давайце меншасць таксама нейкім чынам процідзе. У гэтым, калі ты ідзеш у такія стасункі і ў такія палітычныя варункі, то трэба быць гатовым менавіта да гэтага. Так гэта будуецца. Так гэта адбываецца. А у сапраўдных парламентах гэта яшчэ больш жорстка. І там цана пытання нашмат сур'ёзнее бывае. Конечно, потому что укладаюць вялікія рэсурсы ў выбарчую кампанію. У тым ліку, так. І калі ты там цябе абралі там якімсьці дэлегатам, дэпутатам ад некага округа, там ці ад кагосьці, з цябе ўжо і запытваюць інакш. Не ў каментарах там дзесьці там напісалі там: прыходзь-ка, дура. А там ужо сур'ёзна могуць спытаць. Да крымінальнай справы нават. Калі ж нешта не так. Не ў таго грошы ўзяў, ці яшчэ штосьці, не тога інтарэсы пралабаваў. Досыць цікавы, на мой погляд, такой каментар ці заўвага ад гледача пад нікам Ліпень. Наконт цікавасці альбо нецікавасці да галасавання. Заўважыў сярод знаёмых вось што: на зямлі цікавіліся, але не галасавалі, бо страшна, а в эміграцыі не галасавалі, бо не цікава. Заўважыла такое? Таксама ёсць такі момант. Ёсць. Гэта нельга сказаць, што гэта такая агульная тэндэнцыя, але тое, што такое існуе, ёсць. Тым больш, ведаеш, кожны ж з нас, з кім мы стасуемся, у якой там інфармацыйнай бурбалкі жывем, то нам і падаецца нейкім такім трэндам, альбо там агульным меркаваннем, альбо меркаваннем большасці. Рэальнасць, яна насамрэч больш складаная і разнастайная у тым ліку. Так, твае прапановы наконт, так мовіць, як без пашпартоў людзей валідаваць і ввогуле займацца. Ўсё можна. І яшчэ раз паўтаруся, у Петра Маркелава была ў гэтым сэнсе такая добрая ініцыятыва. Ён нават там пісаў такі невялікі драфт гэтага. Як гэта? Усё гэта можна, калі ў цябе ёсць час, калі ты не абмежаваны там месяцам ці там тыднем, так, то ўсё можна валідаваць, усё можна, скажем так, у нейкую такую блокчейн-гісторыю загнаць, каб гэта было там, усе персанальныя даныя былі схаваныя. І мы абмяркоўвалі гэта з Паўлам Ліберам, яму таксама было б такое цікавае, і ён бы мог паўдзельнічаць. Усё упіраецца ў тое, што ці патрэбна, ці ёсць на гэта палітычная воля, прабачце за такое, ці патрэбна гэта той жа каардынацыйнай радзе, таму што ад кагосьці павінна сыходзіць гэтая ініцыятыва. Хтосьці павінен узяць на сябе адказнасць, хтосьці павінен
менеджерыць гэты працэс, і у выніку хтосьці павінен адказваць за вось гэтыя сфармаваныя там, ну, назовем гэта базы, там не базы, прычым адказваць так, каб не мець уплыву, каб не маніпуляваць імі, не выкарыстоўваць. А тое, што гэта можна зрабіць бяспечна у сучасным свеце, лёгка. Дарэчы, калі ўжо там у працяг гэтай тэмы, мы вот прыходзілі да гэтай падчас выбарчай кампаніі, да новай, так сказаць, выбараў, да новай каардынацыйнай рады з тэмай трэба нешта мяняць у каардынацыйнай радзе, праводзіць нейкія там змены структурныя, неструктурныя, ўсё астатняе. Ну і тут ужо прыходзіў да нас Брухан, я яго пытаўся, ну так што будете? Так вот мы тут вот думаем. Вот твоё чыста чалавечае меркаванне. Будуць там нейкія ўсё ж такі змены, будзе нейкая рэструктурызацыя там ці яшчэ што-небудзь. Варта чакаць, што нешта там зменіцца. У мяне тут песімістычны зміцер прагноз, пака тое, што я назіраю, не перадбачае нейкай такой пазітыўных зменаў і рэструктурызацыі, пакуль яны рухаюцца тым шляхам, з якога пачалі. І вось апошнія, вось гэтыя іх там выбары спікера, віцэ-спікера і ну, з тыя абмеркаванні, якія назіраю вакол гэтага адбываюцца, пакуль усё ідзе тым шляхам, што і раней. Перадбачаю, што там праз месяц пачнуцца нейкія такія сутычкі, зноў вось гэта мы там, наша фракцыя сыходзіць, а наша фракцыя выходзіць. Ну, то бок, мой прагноз такі, я ім даю яшчэ 2 месяцы на тое, каб там яны ўнутры сябе там пабулькалі і прыцёрліся, што называецца, а потым застанецца там купа актыўных людзей там да 2 десяткаў, да 2, а то і менш, якія будуць працаваць у каардынацыйнай радзе, таму што ім гэта цікава, таму што ім гэта патрэбна, таму што гэта частка іх, скажем, і палітычнага інтарэсу, і там нейкага там развіцця, ну то бок ім гэты інструмент ім патрэбны. Усе астатнія ператварацца альбо ў такіх небачных статыстаў, якія час ад часу з'яўляюцца для таго, каб прагаласаваць, як гэта было мінулым разам, альбо ў нейкіх такіх рэакцыйных апазіцыянераў, якія просто там баба-яга супраць, што называецца. Ну, пакуль я бачу, што ўсё ідзе тым шляхам. Нема ніякіх прадпасылак для таго, каб нешта змянялася. Ну, а ў такім выпадку, ну, как бы вся эта ініцыятыва, вся эта ідэя спусціцца ўвогуле да нуля? Ну, пакуль нейкі шлях такі дэградацыйны. Выбачайце, калі я там кагосьці засмучаю сваімі высновамі. Я б рада была памыляцца, ведаеш? Буду рада прыйсці, выбачыцца перад усімі і сказаць, выбачайце, калі ласка, я пессімістка. А стакан-то апынуўся напалову поўны, а не пусты, да? Неразумная жанчына, я рада буду і з задавальненнем гэта зраблю, таму што ўсё роўна каардынацыйная рада для мяне нейкае такое нешта вельмі важнае, і у мяне баліць за тое, што дэмакратычныя выбары, як палітычны працэс, на жаль, таксама былі вельмі добрым дасягненнем, але ператварыліся ў такую ж нейкую, такую ўжо дэградацыйную гісторыю. Вось такое падсумаванне ад Алены Прыходзькі, как бы того, што адбываецца ў каардынацыйнай радзе, але на завяршэнне падсумаванне нейкае вось гэтай прэзентацыі, гэтай размовы, гэтай сустрэчы ў французскім парламенце было, вот, ну вот прэзентавалі і што? Ну да, будзе на паперы, дашлюць тыя высновы, рэпорты гэтыя там офіс, кабінет, там яшчэ куды-нибудь, але вот, ну вот нейкія высновы былі зроблены? Былі не тое, каб высновы, былі пытанні. Яны задавалі шмат пытанняў, і я была здзіўлена, таму што я была не гатовая да гэтага, таму што гэта былі пытанні палітычнага кшталту, і я, што называецца, не сфера маіх кампетэнцый, так? Таму што я не палітык, і акурат адказваць на іх альбо адказваць за іх ужо, ну, дакладна гэта не маё. Але яны пыталіся, і гэтыя пытанні былі такого кшталту. Чым мы можам вам дапамагці?
Што вы ад нас чакаеце? Альбо пытанне пераходу ўлады, трансфармацыі, а як што будзе ў Беларусі? Таксама закраналіся пытанні на падставе выказванняў Марыі Калеснікавай. А вось Марыя Калеснікава там нешта там казала пра акуратны дыялог. А як вось вы на гэта глядзіце? А што маецца на ўвазе? Разумееце? Як вот вы, Алена Прыходзька, на гэта глядзіце? Ну, я на гэта гляджу рэалістычна. Па-першае, каб казаць, я не жыву ў галаве Марыі Калеснікавай, і я не разумею, аб чым яна кажа, калі вядзецца пра нейкі акуратны дыялог. Я не разумею, чым акуратнасць. Калі ты не разумееш дэфініцыю, аб чым вядзецца гаворка, то ты альбо разумееш так, як са свайго досведа, як цябе падаецца. Гэта можа не адпавядаць таму, што мае на ўвазе Марыя. Таму б я вельмі раіла палітыкам, калі яны нешта прапаноўваюць, асабліва калі гэта такія лідары меркаванняў накшталт як Марыя, да якой прыслухоўваюцца, выказванні якой потым перапошваюць, і нават потым на падставе гэтага задаюць пытанні ў французскім парламенце. Я вельмі раіла такім людзям, калі яны запускаюць нейкія такія наратывы, адразу тлумачыць, што менавіта яны маюць на ўвазе. Калі чалавек кажа, гэта не ў інтарэсах Беларусі, тогда патлумачце, калі ласка, а што такое інтарэсы Беларусі, каб я разумела. А калі чалавек кажа, што гэта акуратны дыялог, тады патлумачце, што такое неакуратны, альбо у чым акуратнасць, на якія саступкі вы гатовы пайсці, як увогуле гэта выглядае. Таму што калі мяне запыталі французы, я сказала, што ну вы же разумееце, што калі вядзецца гаворка пра дыялог, то мы размаўляем аб тым, што вось ёсць вы, прафесійныя французскія палітыкі, і увогуле людзі з працяглай палітычнай культурай і жыццём у дэмакратычнай супольнасці. І ёсць бандыты, ёсць супольнасць мафіі, з якой вы сядаеце за стол перамоваў. Калі вы разумееце, з кім вы вядзеце перамовы, што вось гэта вы, культурныя французы, а вось гэта проста басякі з вуліцы, просто ў іх зараз шмат грошаў, і яны кіруюць краіны. Але нічога не змянілася. Яны такія ж самыя бандіты. І вось калі вы гэта разумееце, вось з гэтага мы сыходзім і вядзем дыялог. У чым акуратнасць, я не ведаю. Ну што, балончык перцовы ў кармане трымаць акуратненька ці як? У чым акуратнасць? Таму, калі б менш было, разумееш, такога не тое, каб а то мы так ведаеш, сказалі нешта і такі аташлі глядзім, а людзі не разумеюць, аб чым вядзецца. Ну, сказаў, тым больш, калі ты палітык, калі ты лідар меркаванняў, ну кажы, у мяне ёсць такая прапанова, я лічу, павінен быць акуратны дыялог, і выглядае ён такім чынам, таму што ў разуменні еўрапейцаў у іх усё чётка, нават у рэзалюцыі апошняй па Беларусі Еўрапарламенту, усё там дакладна прапісана. Ёсць умовы вядзення, калі мы кажам пра дыялог на палітычным узроўні. Калі мы кажам пра дыялог на сацыяльным узроўні, як нацыянальны дыялог нацыянальнага прымірэння, у гэта таксама ёсць умовы. У таго ж самага, там, я не ведаю, у Паўла Латушкі, у Светланы Ціхановскай, у іх ёсць стратэгія і разуменне. Яна можа камусьці не падабацца, окей, але яна ёсць, яна хаця бы уцямлівая. Яны кажуць, мы вось за гэта супраць гэтага. Гэта канкрэтна. Калі нехта з'яўляецца і кажа, а давайте зробім інакш. Окей, давайте. Як канкрэтна інакш? У чым ваши саступкі, у чым акуратнасць, з чым вы згодны, з чым вы не згодны. А так, ну, разумееш, гэта класна, каб замуціць трошки ваду падняць, але потым, калі цябе пытаюцца, ну, вось як я магу адказаць? Ну, пытайцеся у Марыі Калеснікавай, вось канкрэтна, што яна мае на ўвазе. Таму што гэта хутчэй засмучае, і нават засмучае тых жа французаў. Я не ведаю, можа, дзесьці ў якісьці таких кулуарных размовах яна там, ці людзі, якія там выступаюць за нейкія іншыя прадметы дыялогу там, ці сітуацыі. Можа, яны там, гэты план ёсць і стратэгія, окей, можа, ён існуе. Ну, публічна пакуль пра яго цябе вядома нешта. Табе вядома пра гэта нешта? Не, акуратна мне пра яго не паведамілі. Ну, такі вось і нікому. А потым ты сядзіш такі і думаеш, ну, вот і што табе адказаць гэтым людзям? Яны запытваюць, а ты і сам не ведаеш. А ты акуратна маўчыла. А ты акуратна, ну, кажаш, што, ну, дзякуй, так.
Дзякуй вялікі. Ну што ж, бачыце, як это не парадаксальна, французскім дэпутатам, парламентарам прынамсі цікавае тое, што пераважнай большасці беларусаў чамусьці мала цікава. Дзякуй ім за гэта шчыра. І дзякуй Алене Прыходзька і дзякуй Паўлу Ліберу, што яны ўсё ж таки даносяць тое, што цікава французам. Вось адказы на гэтыя пытанні. Не на ўсе, пра нейкія акуратныя тэмы яны акуратна не могуць ім патлумачыць, але тым не менш дзякуй за тое, што робіцца. Алена Прыходзька была у нас у эфіры. Дзякуй яшчэ раз усім, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна, дзякуй.